Отца і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пане Єзу Христе, Ти пройшов гэты крыжовы шлях, каб выбавіць нас ад граху. Але жыццё кожнага чалавека гэта таксама крыжовы шлях, і Ты, Пане, суцяшэнне засмучаных і сіла церпячых, заўсёды знаходзішся побач. Божа, Ты знішчыў пыху ад вечнага ворага сатаны, праз цярплівасць свайго адзінароднага Сына. Дай нам, просім з пашаною, разважаць пра цярпенні Хрыста, якія Ён з любові да нас вынес, і дапамажы нам так, як Ён у супакоі духа вытрываць усе цяжкасці. Ахвяруем гэты крыжовы шлях за грахі нашыя і грахі нашых продкаў, а таксама за грахі усяго беларускага народу. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Абураемся, калі нявінных асуджаюць, калі безабаронных знішчаюць, але страшнее смерці забыццё. Гісторыя народа – гэта чалавечыя асобы, іх учынкі. На жаль, многіх, хто абараняў бацькаўшчыну нашу, ствараў нашу беларускую гаспадарку, навуку, культуру, мы не памятаем. Моцны быў у бітвах Ісус Навін і быў пераемнікам Майсею прароцтва. І ў дні Майсея ён аказаў дабрадзейства, ён і Халел, сын Ефаній, тым, што яны супрацьстаялі ворагам, утрымлівалі народ ад граху і суцішалі злыя нараканні. Таксама і суддзі, кожны па сваім імя, якія сэрцы не памыляліся, якія не адварочваліся ад Господа, хай будзе памяць іх дабраслаўлёная. Пане, дапамажы ў мітусні нашага жыцця памятаць сваіх продкаў, дапамажы не сароміцца гісторыі сваёй бацькаўшчыны і не забываць сваю родную мову, бо народ, які страціў сваю памяць і мову, прыгаворвае сябе да смерці. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Крыж штодзённасці, нашае жыццё не здаецца чымсьці падобным на подзвіг, пра які напішуць у падручніках. Зарабіць на хлеб надзённы, даць дзецям дарогу ў жыццё. Ды яшчэ і тут не ўсё ідзе гладка, сварка, непаразуменні, непрадказанае будучыня. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Бо ярмо маё прыемнае, і цяжар мой лёгкі. Выконвайце пастановы мае і шануйце законы мае, і выконвайце іх, і будзеце жыць спакойна на зямлі. І будзе земля даваць плод свой, і будзеце есці ў досыць, і будзеце жыць спакойна на ёй. З пясчынак складваецца гара, так і людзі, калі яны адчуваюць сябе адным цэлым, становяцца народам. Пане, дапамажы адчуць важнасць кожнага пражытага дня. Дапамажы несці крыж гэтай добрасумленнай працы, прыстойнасці ў адносінах, крыж адказнасці за каштоўнасці сям'ю, за чысціню на зямлі, чысціню ад брудных слоў. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою,
благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація третя. Єсус падає перший раз под тяжаром крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе, і прославляємо Тебе. Бог, расслыши муку свою, свет откупил Ты. Чоловік так створений, він повинен змагатися і перемагати. Але такое життя занадто складане. Дьявол подсказывая легкий шлях, радость у алкоголе, самые смелые мары у наркотиках, великие перемоги у компьютерных гульнях, фееричное кахание на порносайтах. Змей был хитрейший за усіх звяров полявых, якія стварыў пан Бог. І сказаў змей жанчыне: «Ці сапраўды, сказаў Бог, не ешце ні ад якога дрэва ў раі». І сказала жанчына змею: «Плады з дрэваў мы можам есці, толькі плодоў з дрэва, якое пасярод раю, сказаў Бог, не ешце і не шыпайце іх, каб вам не памерці». І сказаў змей жанчыне: не памрэце, але ведае, што у дзень, калі вы каштуеце іх, адкрыюцца вашыя вочы, і вы будзеце як богі, якія ведаюць добро і зло. Пане, дапамажы не патрапіць у гэтыя спакуслівыя падманы, які заўсёды прыводзяць да бяды і да самого чалавека і для яго блізкіх. Тым, хто трапіў у гэты мёртвы свет, Пане, дай сілы прызнаць свой грэх і сілы разарваць гэтыя сеткі. Благослови людзей, якія разам з Табою змагаюцца за душы, якія трапілі ў гэтую бяду. Хвала Отцу і Сыну, И Духу Святому, як была спрадлеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечныя. Аминь. Стація четвертая. Єсус сустракає свою маті. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог, раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Наші матулі можуть молодо виглядіти, або бути зусім старенькими, можуть вести активне громадське життя, або бути зусім хворими. Але всі вони мають потребу у теплині нашого серця. Колись наші матулі допомагали нам прийти у гэты світ. Тепер наша черга тулить їх увагою і любов'ю. Маті, обніми синов Твоїх, виховуй їх з радостю, бо я вибрав Тебе, каже Пан. Язичники будуть зайздростить Тобі, але нічого супроть Тебе зробити не зможуть, каже Пан. Справой і словом шануй батьку Твоего і маті, каб прийшло до Тебе благословлення від їх. Проклятий Паном, хто прогнівав маті свою, хто поважає маті свою, подобний тому, хто набиває скарби на гэтым світі. Пане, дапамажы сярод шалёнага тэмпу нашага жыцця знайсці магчымасць пагаварыць з матуляй, распавесці ёй пра нешта добрае, распытаць пра здароўе, павіншаваць з днём нараджэння, са святамі важнымі для яе, паслухаць пра яе жыццё, пра падзеі, людзей, а можа пра фільмы, альбо песні ці кнігі, якія былі ёй важныя. Вітай, Марыя! Полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 5. Симон Киринець допомагає Єсусу нести криж. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Бог, раскрыши муку свою, свет откупил Ты.
военным часу наши этапы сгинаются нібы под цяжарам крыжа. Яны жывуць у сваім апрыгажаваным маленькім свеце, які адстаў ад нашага часу гадоў на 30-40. Нашы этапы нічога не разумеюць у тым, што зараз адбываецца. Маладым патрэбная свабода, а старыя замінаюць. Але іх жыццё гэта наша мінулае. Гэта таты гадавалі нас, забяспечвалі нашыя патрэбы, перадавалі нам свой жыццёвы водгук. А можа, яны наш сорам, і мы не хочам нават казаць пра іх. Сын, прымі бацьку твайго ў старасці яго і не засмучай яго ў жыцці яго, кажа пан. Хоць бы ён і збяднеў розумам, май ласку і не пагарджай ім пры паўнаце сілы тваёй, бо міласэрнасць да бацькі не забыта, нягледзячы на грахі твае, дабрабыт твой памножыцца. У дзень скрухі тваёй пан успомніць пры цябе, як лёд ад цеплыні вырашацца твае грахі. Дапамажы, пане, так ставіцца да нашых татаў, каб яны не адчувалі сябе непатрэбнымі. Дай цярпенне выслухаць іх, дапамажы паважаць іх меркаванне. Магчыма, гэта дазволіць убачыць усё, што адбываецца цяпер з іншага пункту гледжання. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стация 6. Вероника вытирает твар Иисуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Наши дети, наш адбітак, бо нараджаюцца ад кахання, яны наша гордасць і радасць. Чамусь узнікаюць скандалы і непаразуменні? Можа таму, што занятыя сваімі важнымі справамі і не маем да іх дастаткова ўвагі і часу. Можа таму, што усе ўпэўненыя, што дзяцей выхавае школа, катэхеты, касцёл, але не мама і тата. Ці таму, што нашыя дзеці бачаць замест чалавечых асоб нейкіх вырадкаў у гаджетах. Дзеці, будьце паслухмяныя бацькам ва ўсім, бо гэта падабаецца пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Выхоўвайце іх праз навучанне і настаўленне пана. Дзеці, наша люстэрка, што мы бачым у іх? Дапамажы, пане, выхаваць дзяцей у павазе да людзей і любові да сваёй бацькаўшчыны. Хвала Айцу, И Сыну, и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, и навеки вечные. Аминь. Стацыя 7. Езус другі раз падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езус Христе. Раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Нашае жыццё цяжкае. У пошуках лепшага заробку мы вымушаны працаваць далёка ад сям'і і блізкіх людзей, губляемся аброў дзеля атрымання матэрыяльнай выгады, заменяем чуласць да жонкі падарункамі, выхаванне дзяцей паездкамі і гаджетамі, і знікаюць чалавечыя звычайныя простыя адносіны. На іх месца прыходзіць незадаволенасць тым, што мы маем, жаданне ўсё большага і лепшага, зайздрасць да глянцавых малюнкаў. Вось я збяру іх з усіх краін, у якія я выгнаў іх у гневе маім і ў лютасці маёй і ў вялікім абурэнні, і вярну іх на месца гэта і даем ім жыццё ў бяспецы. Яны будуць маім народам, а я буду іхным Богам. І дам ім адно сэрца і адну дарогу,
на добро сабе і на добро дзецям сваім пасля іх. Пане, дапамажы бачыць, што ў жыцці галоўнае. Дапамажы, каб моя сям'я была маленькім касцёлам, каб ты заўсёды быў ушанаваны ў нашых сем'ях. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стацыя 8. Езус сутешае Иерусалимских жаншин. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Сучасныя жанчыны, моцныя і ўпэўненыя, лічаць сваім абавязкам кантраляваць усіх і вырашаць усе праблемы на свеце. З усіх сіл імкнуцца быць прывабнымі, але для саміх сябе. А дзе ў іх жыцці мужчыны? Ім не засталося месца, яны ператвараюцца ў дарослых дзяцей, становяцца алкаголікамі, наркаманамі. І сказаў пан Бог: «Нядобра быць чалавеку аднаму, створым яму памочніка, адпаведнага яму. І стварыў пан Бог з рыбрыны, узятай у чалавеку жанчыны, і прывёў яе да чалавека. І сказаў чалавек: вось гэта костка з косткі маёй і плоть ад плоці маёй. Яна будзе называцца жонкою, бо ўзята ад мужа. Таму пакіне чалавек бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і будуць двое адна плоть». Мужу і жонцы Бог прызначыў знаходзіцца ў адзінстве у сумесным служэнні яму. Пане, дапамажы жанчынам убачыць сваё пакліканне, якое Ты даў, зразумець, што памочніца – гэта не цень, не роля другога плана. Жанчына надае сэнс жыццю, стварае надвор'е і атмасферу ў доме. Дапамажы жанчыне змяніць сваё сэрца і паспрабаваць жыць, як вучыць Слова Божие, таму, што Бог ніколі не памыляецца. Вітай, Марыя! Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стацыя 9. Езус падае трэці раз пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Мы ўсе ведаем, як жыць па Божых запаведзях. Але ўсё гэта толькі прыгожае слово, у жыцці гэта немагчыма рэалізаваць. Чалавек замыкаецца ў сабе, так прасцей. Лепей жыць у сваё задавальненне. Іншае – гэта толькі сродкі для майго задавальнення. Гісторыя свету пачынаецца з мяне. Мая радзіма там, дзе мне камфортней і зручней. Але чаму ў сэрцы страх і адчуванне бессэнсоўнасці? Адкуль войны і змаганні сярод вас, хіба не з вашых пажадлівасцяў, якія змагаюцца ў чэлесах вашых? Жадаете, а не маете, забиваете и зайздростите, а не можете досягнуть, змагаетесь и воюете. Не маете тому, что не просите, просите и не отрымливаете тому, что дрэнно просите, как растратить на своей пожадливости. Тому покоритеся Богу, а сопротивляйтеся дьяблу, и он утячить от вас. Бо якая будет корысть человеку, коли он здобудзе увесь свет, а души своей пошкодить. Альбо што дасць чалавек узамен за душу сваю. Пане, збаў нас ад граху ганарыстасці і ад эгоізму.
Дапамажы ставіць на першае месца Бога і Яго запаведзі, тады ўсё стане на сваё месца. Хвала Отцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Ty za nas cierpiał patrona. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 10 з Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Што выклікае нагата і галізна? Збянтэжанасць альбо цікаўнасць? Сродкі масавай камунікацыі ўжо гадоў 30 зрываюць пакровы сакрэтнасці, выварочваючы брудную бялізну, узвялічваючы памылкі, ператвараючы іх у самае галоўнае ў чалавеку або ў падзеі. Адсюль толькі негатыў і фальш, гэты свет штучнай інфармацыі нібы хоча знішчыць усялякую надзею. І пачуў я моцны голас, які казаў з неба: «Цяпер настала збаўленне і сіла, і валаданне Бога нашага, і ўлада памазаніка ягонага. Ускінуты абвінаваўца братоў нашых, які дзень і ноч абвінавачваў іх перад Богам нашым. Усялякае ліхое слова няхай не выходзіць з вуснаў вашых, але толькі добрае дзеля збудавання, каб прынесла ласку тым, хто слухае. Пане, дапамажы напаўняць сваю душу добром, а не брудам, напаўняць свой розум карысным, а не смеццем. Дапамажы прыняць складаныя перыяды ў нашай гісторыі і ў жыцці майго ўласнага роду. Дапамажы убачыць самае галоўнае, той скарб, які яны выпакутавалі праз памылкі і цярпенні. Дапамажы яго захаваць і перадаць сваім дзецям. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał patrona. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 11 укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Калі жывеш толькі штодзённымі клопатамі, адчуваеш бессэнсоўнасць жыцця. Абавязкі ў сям'і, абавязкі ў адносінах да бацькоў, абавязкі на працы, нібы іржывыя цвікі ўпіваюцца ў сэрца. Але ніхто не хоча бачыць гэтага болю, кожны ірве ў свой бок. Дай, дай, дай. Што адбываецца ў душы чалавека, ведае выключна Пан Бог. З глыбіні клічу Цябе, Пане, Пане, пачуй голас мой. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх небяспекаў маіх вызваліў мяне. Я вінаградная лаза, вы галіны. Хто застаецца ува мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён. Без мяне нічога не можаце зрабіць. Дапамажы, Пане, будаваць жыццё на Тваім слове. Умацуй Тваімі сакраментамі. Толькі з Табою змагу здзейсніць усё, што Ты прапануеш мне. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ty za nas cierpiał patrona. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою,
Навошта уся гэтая барацьба штодзённай мітуснёй? Мы ўсе страцім, мы ўсе памрэм. Для чаго так старацца? Ды яшчэ думаць пра нейкую будучыню свайго народа. Ён ацэніць гэты народ? Хто-небудзь успомніць пра мяне наогул? Абяцанні мае аддам пану перад усім народам ягоным. Дарагая ў вачах пана смерць святых яго. І вы былі мёртвымі з параступкаў і грахоў вашых, у якія вы калісьці жылі згодна са звычаямі гэтага свету, па волі духа, які дзейнічае цяпер у сынах непаслухмянасці. А Бог, будучы багатым на міласэрнасць у сваёй вялікай любові, полюбіў нас, і нас, мёртвых за грахоў, уваскрасіў і пасадзіў нас на нябёсах у Христе Езусе. Дапамажы давяраць табе, Пане, адчуваць, што я не адзін, што маё жыццё мае каштоўнасць для цябе. Дай адчуць сябе часткай твайго касцёла. Дапамажы зразумець, што смерць – гэта пераход да новага жыцця. І там не пустата, а твоя любоў. Хвала Отцу И Сыну, и Духу Святому, як была сподвеку Тебе и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Калі вылезці з шкарлупіны эгоізму і не ўпівацца атрутай сваіх пакут, то можна заўважыць, што ўсё тое ж самае адбываецца і з іншымі. Магчыма, з тваімі блізкамі, альбо сябрамі, альбо проста выпадковымі людзьмі, якія апынуліся побач. Калі табе балюча, суцеш іншага, стане лягчэй яму, адчуеш палёгку і ты. Мы ведаем, што перайшлі ад смерці да жыцця, таму што любім братоў. Калі мы любім адзін аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. У тым любоў дасканалая ў нас, што мы маем адвагу ў дзень суда, бо які ён, такія і мы ў гэтым свеце. Учыні мяне, Пане, прыладаю твайго супакою, каб нёс любоў туды, дзе пануе нянавісць, каб абуджаў надзею там, дзе пануе роспач. Учыні, каб не шукаў я суцяшэння, а суцяшаў іншых, бо той, хто дае, заўсёды атрымлівае, хто не шукае свайго, той знаходзіць, бо паміраючы мы нараджаемся да жыцця вечнага. Вітай, Марыя. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Што там за порогам смерці? Калі пустата, то нашае жыццё не мае сэнсу. А можа, нашае жыццё падрыхтоўка да нечага лепшага? Тады мае сэнс пераадолеваць сябе, дапамагаць іншым. Няхай не трывожыцца сэрца ваше, верце ў Бога і ў мяне верце, у доме Айца майго шмат святліц. А калі б так не было, ці сказаў бы вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. А калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. О вечны Божа, Ты глядзіш на нас вачыма свайго провіду, адары нас, калі на гэта ёсць воля Твая, святою ласкаю сваёю, каб мы былі паслухмяныя усім наказам Тваім у часе нашай зямной пілігрымкі і праз гэта дасягнулі нябесных дабротаў.
Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Молимся, мои дорогие, за продков наших спадшилых, за братов и сестер нашу, а перед усім за батьківщину нашу, молитвой, складенной в устными ксенза Петра Скарки. Божа, благодару и Пане народов, з рук своих и воли своей не выпускай нас, а про заступництво Наисвятейшей Панны и Королевы нашей благослови Айчину нашу, как яна была заусюды верная Тебе и хвалу приносила Твоему святому имени, а сынов и дочок своих вела до вечного счастья. Усемогутный вечный Божа, одари нас глубокою и щирою любовью, добротою сестер и наимилейшей мати Айчины нашей, как мы ей и люду Твоему, забывшися привластную корысть, годно служить могли. Спошли Духа Святого на слугов Твоих, якие керуют нашей краиной, как яны згодно с Твоей волей могли мудро и справедливо керовать доверенным им людям. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Ойча наш, который в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Витай, Мария, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Святому Духу. Я была сподвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами, Мати Божия болесная. молися за нас. Мои дорогие, у гэтай прыгожы ўрачысты дзень святого Юзафа і ў гэтай прыгожы дзень муки терпения Иисуса Христа, Маці Касцёл прадугледжвае духовную амністию, духовный отпуст. Ахвяруйте Яго за ваших померших продков, кому зараз приходять імёны и постаті на сердце, на память, просячи для их отпущения провин и счастья вечное. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Пройдите сюда, как могли с улицы пройти уже. Там люди стоят в балконе, и красиво. Пусть бежать, подниматься сюда, бежать, теперь смотреться. Crucem tuum
дітей сюди запрошую, молодь так само і співати. Новоход 13 спів на карту. Вытарашэнькі яшчэ можна крышачку прыйсці, вось там наперадзе ёсць месца. Могуць дзеткі сесці, а каму ў ножках слабенька, таксама могуць прыйсці сюды.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Witam was, drogie braty i siostry, na tej Eucharystii, na tej świętej mszy, w uroczystość świętego Józefa, brannika Najświętejszej Panny Maryi. Сегодня święty Józef w osobliwy sposób wszystkich nas zaprasza na tę liturgię. I Kościół daje nam jego jak taki wzór do naśladowania. Wzór jak posłuchmianości Bogu. Wzór opieki nad swoją семьей. Сегодня в особливий спосіб хочемо молитися цією сім'єю нашої парафії, як про заступницю святого Юзефа, що сім'ї були моцні Бога, якби наповнені Божою ласкою. Сегодня особливо Бог так само нам благословить раздар наших парафіальних реколекцій. Тому хочу на початку этой Евхаристии серед нас привітати Алексея, нашого реколекціоніста, які гэтыя 3 дні будзе весці нас на гэтым шляху падрыхтоўкі да свята Божого нараджэння, але гэта ў першую чаргу дзеля таго, каб мы маглі перажыць навяртанне, каб маглі сустрэцца з Богам, сустрэцца з Христом, які вельмі прагне ўвайсці ў жыццё кожнага з нас. Злучаны гэта ўсе нашыя малітвы, просьбы, просячы аб дар Духа Святога для отца реколекциониста на этот час, але так само и для нас, открытость наших сердцев, как мы могли не только ушами почуть те слова, але принять их сердце, как и на нас переменили. Бог этого прагне, Бог, який вельми любить кожного з нас. І подчас этой святой мши я молюся об дар веры для Михаила з нагоди дня народження, так само об усіх потребних ласкав для Артема. Как годно удельничать в этих святых таинницах, стане у правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вершинах Богу. А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе
всемогутный Боже, Ты отдал своего Сына, Его наисвятейшую Матерь, под верную опеку святого Юзефа. Праз Его заступництва учини, как Твой костел нестомно клопотился про збавление свету. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание другой книги Самуэля. У тыя дні пан скіраваў да Натана наступныя словы: «Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа пан, калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоня твайго, і ўмацую ягонае валадарства. Ён збудуе дом майму імені, а я умацую трон яго панавання навекі. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства тваё навекі перад абліччам маім. І трон твой будзе умацаваны навекі. Гэта слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Яго потомство будет трывать вечно. Милосердность Пана буду спалять вечно, с поколения в поколение буду обвещать. Верность Твою уснами моими, бо сказал навеки заснована буде милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Яко потомство будет трывать вечно. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягнул Давиду, слузе моему, навеки умацую потомство твое, и трон твой установлю с поколения в поколение. И он будет кликать меня, ты мой Отец, мой Бог и скала збавления моего. Навеки заховаю для Его мою милосердность, и буде непохисным заповед мой с ним. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, обяцание Аврааму и потомству ягоному, что ён будзе спадкаемцам свету, было дадзена не законам, але праз справядлівасць веры. А праз веру, каб яно было даром ласкі, каб яно было пэўным для ўсяго потомства. Не толькі для тых, хто папіраецца на закон, але і для тых, хто трымаецца веры Авраама, які ёсць айцом усіх нас. Як написано: «Я поставил тебе айцом многих народов перед обличием Бога, якому ён поверил, як тому, хто оживляє мертвых и кличе до існування тое, чого не існує. Авраам, насуперек надеи, поверил з надеей, что стане айцом многих народов, поводле сказаного.
такое будет потомство твое. Тому гэта і залічана яму як справядлівасць. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, владар веков. Счастливые, кто живе в доме Твоим, Пане, яны будут прославлять Тебе вечно. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Якуб быў бацькам Юсафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручанаў маці ягонай Марыі з Юсафам перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юсаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочачы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён падумаў, гэта вось анёл Пана аб'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядайце, класно. Мои дорогие, на пачатку гэтай навукі мне вельмі б хацелася прапанаваць вам памаліцца да Духа Святога. Працую у парафіі з паслання Духа Святога і сам разумею вельмі дакладна, што калі сэрца наше не адкрыюцца на Слово Божие, на прыняцце праўдаў Божых, то як бы не стараўся чалавек, у розны найпрыгажэйшы спосаб яно будзе зачынена, чыніць можа выключна ласкай Божай Дух Святы. Што для гэтага патрэбна? Вельмі проста. Я буду спяваць песню, і вы будете паўтараць за мною тое, што я вось частачкамі буду спяваць. Згадзіцеся са мной? Добра. І так помолимся. Дух Святый, приди, Дух Святый, приди, и наполни нас, Дух Святый, приди, Дух Святый, приди, знищи смутку час, смутку час, хай прольется дождь, нам даров Твоих, ой, час збав мяне, Дух Святый, приди, хай прольется дождь, благословить усіх, ой, час збав мяне, Дух Святый, приди, Сядайте для вас. Ну вот, крышечку невеличкая такая зарадка, разминочка. Узешь, мне веселей слухать будет. Мои дорогие, поскольку сегодня выпадает такая пригожая урочистость святого Юсафа, обранника на святейшей Девы Марии, пекуна Иисуса Христа, заступника Маті Костёла. Некалькі слоўцаў хацелася пра яго распавесці, яго ролю ў маім асабістым жыцці. Быць можа, гэта будзе невялічкім сведчаннем
А яно вельмі, паверьце, для вас усіх будзе. І вось другой тэмай, якую хацелася б закрануць, гэта, безумоўна, тэма Вялікага посту. Так, як Христос сказаў, навяртайцеся, рабіце пакуту, бо наблізілася валадарства Божае. А на гэтым залежыць Сыну Божаму, каб мы станавіліся лепшымі, каб мы набліжаліся да Яго, а гэта можна выключна зрабіць праз нашу шчырую споведь і пакаянне перад Панам Богом. Итак, што датычыць святога Юзафа. Мы добра ведаем, у нас ёсць вельмі прыгожая фігура, яна стаіць у нашым касцёле і займае дастойнае месца. Да нейкай пары я не адчуваў такога вялікага набажэнства да святога Юзафа. Хоць яго вельмі любіў, шанаваў і заўсёды стараўся звяртацца да яго, але не настолькі, насколькі гэта зараз адбываецца. А ўсё адбылося дзякуючы таму, што, атрымаўшы дэкрэт у 2013 годзе на новую парафію, на будаўніцтва святыні, дзе так па-простаму, па-чалавечаму, можна сказаць, было ні кала, ні двара, ні за што жыць, нідзе жыць, і тым больш за што будаваць. І, канешне, яшчэ малады чалавек, яшчэ энтузіязм, вось той ёсць у сэрцы, надзея на знаёмых, на тых, хто, быць можа дапамагчы ў гэтай справе. І таму, так як, напэўна, многія паступілі б на маім месцы. Да каго звярнуцца? Да ўплывовых знаёмых людзей, якія, могуць сабе дазволіць ахвяраваць якуюсьці суму грошаў на хаця б старт на гэты вось пачатак. Адзін, другі, трэці, чацвёрты ксёндз, мы вельмі шануем, цэнім вас, але сам бачыце, перыяд такі вельмі цяжкі пачаўся ў бізнесе, не хапае грошай, крызісы і так далей. Я так бачу, што вось гэтыя надзеі проста на свае чалавечыя сілы, на ўменне якосьці здолены залатвіць якісь справы, яны проста, як вось гэты веснавы снег, хутка яны растаюць. І потым ажыў я нейкі час у Захрыстыі, вось, напрыклад, як у вас, толькі на гэтых хорах, і памятаю, цёмненька было, луна так свеціць праз гэта акенца. Я гляджу на гэты праект, а побач са мной такі зацёрты абразок святога Юзафа. І такое прагненне, возьми гэты абразок, палажы на гэты праект і проста ад безнадзейнасці памаліся да яго, бо дзеля яго сына будзем будаваць святыню Божую. І я так звярнуўся, святы Юзаф. Гэта мне не надо. Мне так добра ў семінарыі было, ўсё гатовае было. Яда смачная, цёплае памяшканне, можа быць, абмежаванае асяроддзе, але так мне, а тут увогуле сам не ведаю, ты бачыў, што я хацеў, але нічога не атрымліваецца. Гэта ж твой дом, для твайго сына. Займіся ты гэтай справай, буду табе дапамагаць так, як вось змагу, як вось умею. Дзе пашлеш, там поеду, што скажаш рабіць, буду рабіць. І вельмі мне на сэрцы лёгка зрабілася. А потым вельмі мне б хацелася, каб вы зразумелі мяне і узялі гэтыя словы да душы сваёй. Мы верым у еднасць, лучнасць святых, што паміж жывымі і тымі, хто знаходзіцца ў небе, жывая сувязь існуе. І вось гэтая моя, быць можа, гісторыя гэтаму з'яўляецца і доказам гэтаму. Я адчуў рэальную вось прысутнасць і дапамогу ва ўсіх рэчах святога Юзафа. І Бог сапраўды ставіў такія сітуацыі, куды б я ўвогуле б не паехаў і чалавечы розум бы не звярнуў. Але ён казаў, едь туды, там буду чакаць. Тут цябе не зразумею, тут не... Едь там, і там. І сапраўды, куды б не паехаў, першыя людзі раз мяне бачаць, і сэрца адкрытае. Ксёндз, чым табе дапамагчы? Там, то гэта і гэта, калі ласка, калі ласка. І я дзівлюся, аж не магу, баюся, што, як кажуць, каб не зглазіць, так вот фарсіць, што адно, другое, трэцяе, чацвёртае, і дапамога прыходзіць адтуль, адкуль увогуле ты не можаш сабе ўявіць, і вы самі будуеце.
І гэта не кватэра ремонт і не дача, гэта святыня Божая, і гэта сотні тысяч даляраў і еўра, і па-чалавечаму іх проста ніяк ты іх не заробіш. А святы Юзеф кажа: вось, калі ласка, гэта мой дом для майго сына, для хвалы нябеснага Айца, гэта моя справа, калі ласка, 14 жніўня гэтага года ганаровы мітрапаліт Тадеуш Кандрусевич асвеціць, кансекруюць гэтую святыню, якая ўжо ў 19 годзе я ўвайшоў у яе, а ў 14 годзе мы пачалі будаваць. І я вельмі, сам сягоння не разумею, як гэта ўдалося і як гэта атрымалася, але святы Юзеф, ты ж даверыў мне, што тут здзіўляешся, Божую справу з табой зрабілі. Таму сягоння, вось ідучы са святой імшы, Юзеф мне сказаў: скажы парафіянам на Каменнай горцы і пробашчу, што хутка і у вас будзе святы. Не падайце духам, верце ў Пана Богу і скажы сваю гісторыю, што гэта моя справа, гэта не вашыя амбіцыі. А гэта моя справа. Таму вельмі мне хацелася, каб вы даверыліся яму і адчулі, што паміж намі, хто жыве, і там, хто ўжо ў небе, перад усім святымі, святым Юзефам існуе вось жывая вось сувязь. Ну а пасколькі яшчэ да жніў недалёка, мои дарагія, таму адразу, каб не забыць, сваю справу хачу вам прапанаваць. Можа, таксама, якая мае камерчаскі такі адцінак. Пасколькі парафія невялічкая моя, 120 чалавек, і яшчэ працягваюцца якісь невялічкія працы, яны таксама вельмі каштоўныя, то пры выхадзе з касцёла пасля святой імшы я ўжо загадзя крышачку пайду, каб вы не паўцікалі ўсе, і буду прапануць вот такія цаглінкі. Там вось намаляваны мой касцялок, які ўжо пабудаваны, і там написано: цаглінка на будову касцёла з паслання Святого Духа ў Барысе. З другого боку з гугла ўзятыя карты, намаляваны, дзе гэты касцялок знаходзіцца. Паедзеце да сваіх сыноў у войска на прысягу, альбо калбаску павязеце, каб іх падкарміць. Вось якраз недалёка печей гэта і касцялок. А з другого боку, мои дарагія, вельмі мне спадабаліся словы аднаго святога, які так сказаў: если на вашу долю выпала честь строить дом Божий, примите это как великий дар Творца. Ибо десница Господня касается того, кто строит храм, и многие грехи простит тому Господь. Вы не думайте, вот на нашу долю выпало такое, не как вот ранее это все побудовалось, альбо вот как не я был пробышем, а мне вось гэты крышу. Наадварот, ганарыцеся, што гэта на ваш час у вас ствараецца гісторыя гэтага куточка, і вы да гэтага прыкладваеце руку. А па-чалавечаму, і нават і па-божаму, хто я ведае, як зложыцца далей, і, быць можа, гэтыя нашыя намаганні, нашыя працы, як скажаць пробач, дапамажыце там кірпіч перенесці, альбо раскідаць жвірці, цэмент туды-сюды перенесці. Мои дарагія, возьміце гэту працу як з вялікай радасцю, таму што гэта робім для хвалы Пана Бога. Ну а зараз вельмі сур'ёзна, мои дарагія. Што дачыць другога пытання? Гэта было ў Пінску. Аднойчы прыйшла да мяне жанчына на размову. Бачна было, што настолькі ўсё дастала, настолькі змучаная была гэтым жыццём. А было за што? Можаце сабе ўявіць, 16 гадоў яна цярпела ад боляў мігрэні, ад боляў пазваночніка і не магла ні адной ночы добра выспацца. Можна одну ноч не паспаць, другую не паспаць, але калі гэта трэцяя, чацвёртая, уявіце, які стан псіхалагічны і душэўны можа быць у чалавека, калі проста ні здароўя няма, ні нерваў няма. І, канешне, цяжкасці з мужам, цяжкасці з дзяцьмі, кажа, прыйшла да вас ад простай безысходнасці. Гэта размова працягвалася 3 гадзіны. Я ўжо не мог больш часу ўдзяліць, бо трэба было выконваць свае якіясьці абавязкі ў семінарыі. І я кажу, ведаеце што? Мне вельмі хочацца вас паблагаславіць. Больш таго, гэта не была размова, гэта была шчырая ваша споведь, гэта быў боль душы проста ад таго, што больш няма нідзе шукаць паратунку. І я проста паблагаславіў, адпусціў яе правіны.
ну, пожадаў, як мог, па-чалавечаму суцешыў. Я б забыўся пра яе, каб не наступны факт, ужо Буцлаў, у нас адпачынак, канікулы, Буцлаўскі фэст, сяджу ў канфесіянале, хтось падыходзіць да канфесіянала, стукае, бачу, гэтая жанчына, кажа: «Хвала Христу, навекі вечная, ксёндз, ці памятаеце?» «Так, памятаю». «Ну, як там ваши справы? Хочу подзяліцца, ну, не буду споведаться, але просто хочу подзякаваць пану Богу». «Што сталася?» «Ксёндз, пасля нашай сустрэчы адбыўся цуд. Я ўпершыню добра заснула. И от той хвилины мне перестала болеть спина, мне перестала болеть голова, у меня перестали отбываться мигрени. Больше того, я отчула себе так вот здоровейший. И адносины з мужем почали наладживаться, и с детками наладживаться. Я кажу: «Так подякуй Маці Божай, пану Богу за то, что, ну, Бог дал тебе гэтую ласку». Ну, можна сказати, ну, збіг акалічнасцяў. А мы ж добра ведаем, а хто працуе ў медыцыне, скажа: «Ну, не можа быць такого». Что адразу і спина, і голова, і сердце, і ўсе астатнія жаночыя справы у імгненні мока, як лісток вырваны, і чалавек нармальна функцыянуе. Яна пайшла дзякаваць Дзеве Марыі, а я дзякаваў канфесіянале пану Богу за тое, што мне, як святару, і просто звычайнаму чалавеку, таксама смяротнаму і грэшнаму, Бог паказаў вялікую моц сакраменту споведзі. Мои дорогие, мне вельмі б хацелася, каб вы у гэты час і заўсёды, калі вы будете спавядацца, каб выходили от сустрэчы з Христом здаравейшымі. Ну, канешне, усё гэта залежыць ад Христа, а перадусім ад адкрытасці сэрца нашага. І, канешне, што прасцей, чым стаяць у нашых шпіталях, паліклініках, у чэргах за гэтымі талончыкамі, за гэтае абследаванне, а можа лікаваць свае целы і душы, а можа баімся гэтаму. А тут раз, і ўсё, як рукой зняло. І ўсё, і нічога грошаў не патрэбна, і нічога не патрэбна. Патрэбна толькі шчырага сэрца нашага, адкрытасць душы нашай, і проста даверыць тое, што баліць нам, тое, што хвалюе у рукі Христа і яго ласкі. А ён, вось гледзячы, ад яго, мае дарагія, будзе залежаць. Не ад нас, простых святароў, толькі калі Бог палічыць цябе годным гэтага, аздараўленне ён удзеліць. Я за гэта яму быў вельмі, вельмі удзячны. Таму, мае дарагія, некалькі такіх практычных парадаў хацелася б вам у гэты вечар распавесці, такіх простых, нават і наіўных, але іх абавязкова мы павінны пільнаваць, каб гэтая споведь яна лікавала душы і сэрца і прыносіла нам дастойныя плады. Вось першае, што трэба заўсёды зрабіць, гэта памаліцца да Духа Святога. Чаму гэта патрэбна? Мы часам спавядаемся і толку мала. Як былі гэтыя самыя грахі, так яны і засталася. І тады нараджаецца, канешне, выснова, навошта хадзіць у споведзі, калі нічога не мяняецца ў маім жыцці. А чаму так адбываецца? А можа таму, што мы неправільна штосьці робім? Так як у машыне. Ёсць канкрэтны механізм, добра адналаджаны, і калі яго сачыць, клапаціцца пра яго, даглядаць, ён будзе таксама служыць. А калі так вось цяплят, конечно, ён паслужыць нейкі час, але хутка выйдзе са строю. Таму важна маліцца да Духа Святога. Таму напярэдадні, можа ўжо сягоння і не патрэбна, але вечарам сягоння, калі павячэраеце, можаце нават прогуляцца па вуліцы, можаце нават у сабе ў пакойчыку, можа нават у ложачку, углядаючыся ў крыж Христа, углядаючыся ў сэрца сваё, памаліцеся да яго і папрасіце, каб Бог паказаў вам, які ты чалавек увогуле, што добрае ў цябе, што дрэннае, якія адносіны да іншых людзей, да блізкіх, родных, да Пана Бога, да працы сваёй, якія абавязкі ў цябе перадусім адносіны твае з Панам Богам. Напрыклад, калі цяпер такі пераходны час, арганізм трошачку аслаблены, ўжо усім хочацца цяпла і вясны, падснежнікаў, а тут вот яшчэ больш падае снегу, а зноў можна на санках катацца. А у вас тут, напэўна, класна, на санкі сеў, ну і... Канешне, чалавек вельмі ў сучасны час, і ў гэты час можа лёгка прастудзіцца. Ну, першыя такія сімптомы якія? Ну, нос смаркаецца, правда? Так? Як у мяне зараз, а?
Это значыць ад таго, што надо цёплай гарбаткі папіць. Ні ў якім выпадку перад імшой, ні за посту, але пасля імшы. Так старэйшыя святары вучылі, каб вось пасля холаду сагрэць сваё цела, а не потым сагрэць і потым на холад. А калі мы просто рукой вось так махнём і скажем, а нічога страшнага, колькі раз такое было. Цяпер вельмі небяспечна. Пануе пандэмія каранавірус. Нам можа нават і страшна. Гэта насмарк, гэтая звычайная прастуда можа крышачку паглыбіцца далей, трапіць у трахеі, у нашу насаглотку, і мы адчуваем, што і паднімаецца тэмпература, і калі можа нават, ай, што там-то, нічога страшнага, сколько раз такое было. І паступова з ангіны перараджаецца ў бронхіт, з бронхіта перараджаецца ў што? У астму, а пасля астмы што? Воспаленне лёгкіх, а потым ксяндза Олега Анёл Панскі падспяваў за нас. Вот так, мы не клапоцімся. Тело наше давало симптомы, что штось ёсць не так. Ты, человек, сходи хоть до врача, купи якісьці хоть парацетамолікі, альбо антибиотиков, ну поправіўся, да поможи мне змагацца. Ай, что там, вось такая халтура. Вось так тады і атрымліваецца. У жыцці ж духоўным, мои дорогие, таксама. Душа наша дае симптомы. Якія? Можа, мы стали больш раздражительныя. Некаторыя кажуць, што хто перахварэў этой коронавирусом, вось схільны да раздражительности, да хуткага нервнага вось раздраження і гэтак далей. Але гэта адно, але душа наша будзе даваць гэты знак, што штосьці ёсць адбываецца, цяжкія адносіны з іншымі, напружанасць унутраная, неспакой. А гэта значыць, што штосьці ёсць не так. І таму, мои дорогие, дапамажыце душы сваёй быць светлай і здаровенькай. Яна вам паслужыць толькі вам на здароўе. І таму маці касцёл з перспектывы пражытых гадоў добра ведае і ўжо падрыхтаваў для веруючых сваіх вось праграму лекарства душы сваёй. І гэта называецца як? Варонкі добрай споведзі. Колькі іх ёсць? 5 варонкаў добрай споведзі. Мои дорогие, вось каб добра падрыхтавацца, выконваеце паслядоўнасць. Гэта вельмі важна. Так як якую-небудзь котлетку ці салатик рабіць. Важна вось чаргавосць гэтую захаваць. І першым варункам добрай споведзі з'яўляецца што? Рахунак сумлення. Што гэта такое рахунак сумлення? Калі мы ўжо памаліліся да Духа Святога, попросили открыть наше сердце. Вось тут вельмі важно выкарыстаць вось гэты першы варунак добрай споведзі, рахунак сумлення. Что это такое рахунак сумлення? Что это, як вы разумеете, рахаваць свое сумленне? У магазин ходили часам, а там зачынен, напрыклад. Не обед, только пераучет. Альбо ревизия. Что это значит? Подумать над своими грехами. Так, вельмі важно, каб мы подумали, зрабілі рэвізію паводле якісьці крытэрый. Так як переучет, рэвізія паводле дзяржаўных якісьці крытэрыяў адбываецца, таксама і душа. І найлепш поставіць душу сваю, адносіны і сваё асабістае жыццё да запаведзей Божых. Колькі іх ёсць? Малайцы. Спробач добра вучыў сваіх вернікаў. Не будем усе 10 проглядать конкретно, бо до завтра не разгледзім. А вось на одну заповедь прыкладна, як мы павінны рабіць, хацелася б звярнуць увагу. Хоць зараз і так і записывают, але вы нікому не говорите, что я вам зараз сказал. Ведаеце, яким грахом найбольш мы ображаем Пана Бога? Як першая заповедь гучыць Божая? Няма іншых богоў, акрамя мяне. Гэта першая Божая заповедь. Што гэта азначае? Бог вельмі зайздросны, так як мы многія. Не любім, калі хтосьці звяртае больш увагі на кагосьці іншага, чым на нас. Адразу капрызнічаем, нервнічаем. Бог такі самы. Калі бачыць, што мужчына заглядаецца
у рыбалку, у сваю машыну, у хобі свае больш, чым на яго вельмі зайздросціць. І жонка, калі у нарады розныя цацкі і забавы больш, чым у Пана Бога, ён вельмі зайздросціць. Як мы можам пакрыўдзіць Пану Богу? Усе мы любім яго, усе мы хрышчаныя, католікі, праваслаўныя, многія нават пратэстанты ў сучасны час. І мы, напэўна, у сэрцы глыбока вельмі любім яго, шануем яго, але як мы ж беларусы. Жыццё навучыла нас верыць, шанаваць, але на ўсялякі выпадак забяспечыць сябе падтрымкай. Верым у Пана Бога, як кажуць, і Богу свечка, і д'ябал агарак. Вы скажаце, ну, можа, так 30 гадоў так і было, мае дарагі, а цяпер зусім не. Мы верым, любім. Багамі можа ў сучасны час вельмі шмат быць. Для кагосьці можа быць муж, які добра зарабляе, які дае мне быт, які дае мне магчымасць падарожнічаць, добрыя рэчы набываць, а за ім, як за каменнай сцяной. Я прыкрываю свае вочы на тое, што можа ён мне здраджаць, што не клапоціцца пра дзяцей сваіх, можа забывае, але проста мне камфортна, такіх ёсць вельмі шмат выпадкаў. А можа для мяне дзеткі сэнс майго асабістага жыцця, дзеля іх я жыву. Муж не важна, праца не важна. Важна, што маё дзіцятка, мая кроў і кроў, я рэалізавала сябе як жанчына, як маці, у мяне ёсць гэтая дзіцятка. А што той муж, муж наеўся груш. Можа, дзеці мае будуць бага, а можа, праца, трымаемся за гэту працу, можа, гэтыя грошы, можа, гэта дастатак, розныя, мае дарагія рэчы. Але і ў кожны такі бажок можа знайсціся. Але больш страшнейшыя рэчы, мае дарагія, якія вельмі моцна зневальняюць душы нашыя, гэта нашыя забабоны, гэта нашыя розныя прыбамбасы, звязаныя з аберэгам, захаваннем свайго жыцця, маёмасці і гэтак далей. І такога ёсць вельмі шмат. Вы скажаце, такога няма? Ну, зараз будзем зайцом Олегам рабіць обыск. Ну, сэрцам так адчуваю, чалавек 10, напэўна, носіць у сваіх куртачках шпілечку ад зглаза, а? Нема такіх? Отец, то добра, зараз касцёр распалім, будзем І што, і краснай нітачкі няма? Нема? Да ладно. І в журнал кота не верыце? І калі латарэйны білет купілі, сосед з пустымі вёдрамі прайшоў, тоже... Не? Да ладно. Ну не кажите, что перед Кашпировским с бидонами с водой не сидели, заряжали, чтобы там здоровенькие все были. Ну заряжали. Ну и что, калі внук до вас приедет, а вы по маляўнічым куточку парку вашим гуляючыся с собачком альбо котиком, разом подружка, может нават до костёла ішли, а тут собачка гау-гау, и он испугался, ночка и не спит, дрыгая. И что зрабіць? Мне ж даверылі дзіцятка, я што, цяпер хвора гэта, што мы будзем рабіць? Як лечыць? Што? Обтирать? Так вы поучите мяне, я по-рыцарю буду учить. Пытаюсь у деток Пінску. Детки, ці любіце вы Пана Бога? Любім. Не маеце ніякіх іншых богоў? Не, только Пана Бога любім. А одна дзяўчынка паднімае: ойченька, мама моя Бога багацця на рынку у Пінску купила, і тату дала, каб на вушах дзвярэй павесіў, каб уваходзячы і выходзячы з дому попу паціраць гэтаму башку, каб грошы вяліся ў хаце. І тут дзеткі: о, а у нас такі Бог на добробыт ёсць, а у нас на шчасце, у нас на любоў. І такіх башкоў, ну, можа, цяпер у сувязі з інфляцыяй, можа, цяпер 50 рублёў каштуе. І на всякі выпадак веруюць у Пана Бога, але нават мае суседзі калісьці, калі пачынаў, здымаў кватэру, уже знайшоў невялічкі куточак, і мае суседзі. Ось, бачна, што там, напэўна, жонка была
хрысціянка вербачку над дзвярамі павесіла, а муж быў, напэўна, такі язычнік і конскую капыту павесіў над дзвярамі, каб шчасцей дабрабыт велась, альбо каб дрэнныя людзі гэтым капытом адгаляліся далёка. І гэта таксама, мае дарагія, сведчыць. Здаецца, мы ж усе добрыя, такія працалюбівыя, спакойныя вось людзі, але колькі паглядзіце гэтага але, колькі гэтых такіх агарачкаў. Вы скажаце, а што тут дрэннага такога ў тым, што вадзічку загаварылі, каб мой унучок альбо моя дочачка ці сыночак здаровенькі быў. Аднойчы, праводзячы місіі на Гадзіншчыне, у адной такой вельмі традыцыйнай парафіі, паехаў са сваім сябром у шпіталь, бо там папрасілі памаліцца. І так краем вуха пачую, што адна бабуля ў гэтым шпіталі пытаецца майго калегу: «Ойченька, ці можна людзям дапамагаць? Ну, кім трэба быць, каб сказаць, што нельга дапамагаць, правда?» Вот я, можа, трошачку старэйшы быў, і мяне адразу ўсё там, што-то бабця непростая, на мятле у нашай лётае. Адразу падышоў, перапрасіў яе, кажу: «Прабачце, калі ласка, скажыце, калі ласка, мне вельмі цікава, як вы людзям дапамагаеце?» «Ну як? Малюся над вадзічкай, а як вы моліцеся?» «Поглядите, тоже так хитро. Ойче наш, молодец, Святай Мария, молодец, хвала Отцу, молодец. А потым что? Не больше ничего. А потым что? Так мацней натискаю имя Иисуса Христа, скажи, что ты далей робишь. Ну что ж, с-под ног тиграть кидаю в эту воду и даю людям, читаючи заговор. Ну ось. А вы хочете деток своих лячить, вы хочете этой водичкой поить деток ваших, вы ж не бачите, что она там робит. Вам просто хочется, каб гэты дзіцёначак здаровенькі быў. Каб яму шчаслівілася і добра было. І п'е гэтую вадзічку. А разам з гэтым адбываецца сувязь гэтага дзіцятка, быць можа, цябе з духамі злымі. Скажет, ну мы ж живем у такі сучасны час, якія злыя духи. Мои дорогие, вы усе специалисты ў сваіх галінах. Мы не будем зараз спрачацца, байка гэта не байка. Калі святар кажа гэта са свайго святарскага досведу і як гэта адбываецца, то мне б вельмі хацелася, каб вы усвоілі гэтага і зразумелі. Выбор, канешне, будзе за вами. Будуць такія выпадкі, што дзеткі будуць хварэць, і ўнучкі будуць дёргацца ножкамі, а вам будзе хацецца гэтага зрабіць, таму што, ну, вам просто хочацца, каб усё добра было. Але што адбываецца? Маці Касцёл павучае, што самае дарагое, што ёсць у вачах Пана Бога, гэта душа чалавечая, якая адкупленая смерцю Хрыста, за якую праліў Божую кроў, баскую кроў сам Сын Божы. Гэта ведае таксама і злы дух. Навошта яму гэтае багацце? Ён можа даць мільярды ўвесь свет аднаму чалавеку. Для яго гэта абсалютна нішто. І гэты свет, і гэтая планета абсалютна нішто. І ні маёмасць, ні вопратка абсалютна нішто. Ні дзяржавы, ні недры зямны, абсалютна гэта нішто. Важна душа чалавечая. І вось калі гэтую душу можна усялякі спосаб акутаць, апанаваць ёю і ўплываць на яе, а як ён дзейнічае? Выпіў гэтай вадзічкі, маю гэты талісман, маю гэты амулет, маю гэты бажок, які паставіў. Для Бога гэта мерзота ў вачах ягоных. І дзейнічае гэта поле дзеяння для злога духа. Гэта ўсё першая запаведь Божая. І ён як дзейнічае? Ён адбірае ў гэтага дзіцятка ахвоту хадзіць да касцёла. Вы скажаце, вось гэтыя дзеткі, такія хорошенькія, ну ходзяць да касцёла, моляцца. І 10, і 11 клас пайшлі на універсітэт, самастойнае жыццё. Хоць бы ў касцёл хоць раз. Мама, што ты разумееш? Як захачу, тады пайду. Што адбываецца? Трапляючы адпаведную атмасферу, зло пачынае дзейнічаць. Многія нават не могуць да касцёла падысці, таму што як бы якаясьці бар'ера у іх перад імі ўстае, таму што так яно дзейнічае. Бачыце, якая цана? Тады атрымаў здароўе, добры сон, ножка, ручка здаровенькая, але затое ён перастаў хадзіць да касцёла, перастаў спавядацца, перастаў маліцца. Для яго Бог стаў вельмі чужы. Альбо шануюць Пана Бога, але лепш мяне не чапайце, это моя асабістая справа. Маю надзею, што улавілі крышачку.
І так, мої дорогі, кожную заповідь треба ось проглядіти. Не казати, не забив, не украв, ні того, от, грехов більше у мене нема. Мудрый Соломон каже, справедливый человек 7 раз на день падает. А ці мы можем сказать про себе, что мы праведные люди. Вось Юзеф святы был праведным человеком. Святое Писание каже, это праведный был человек, Богу милый человек. Думками, помыслами, учинками, занядбаннями альбо увогуле нічым не дзеяннем. Мы кожны дзень вельмі шмат абражаем Пана Бога. Нават едучы сюды до касцёла. Так павернула машины, троху занервовался ўжо, якісьці вось грех дрэнна подумал, можа не так дома собирались, не с той ноги отчинили вось двери и порог переступили. И все это все здесь так отбивается у сердца. И калі я гэта ўсё, мои дорогие, успомнил, наступнай справай вельмі важнай, гэта які варунак добрай споведzi? Тое, што я успомніў, вось усе гэтыя заповедзі, усе гэтыя адносіны, усе свае памылкі, углядаючыся ў Хрыста распятага, я павінен сказаць, Боже, злітуйся надо мною. Так як мытнікі евангельскі, узбудзіць у сэрцы пачуццём волі душы сваёй гэтую духоўную скруху і асазнанне, што я зрабіў вельмі недобра перад Панам Богом. І адчуваць яго любячую любоў і прабачаючы ягоную ласку. І з гэтага жадання будзе нараджацца адразу другое прагненне. Это другі варунак добрай споведзі. Які? Так, хто будзе засыпаць, буду вызываць. Трэці варунак добрай споведзі. Абяцанне больш не грашыць. Што гэта такое? Ну, наяўным вось прыкладам. Вёска, спавядаецца адзін вось сялянін, рабацяга, і кажа, ксёндз украў у калгасік конюшыну. Ну і сколько ты украў гэтай конюшыны? Ай, ксёндз, ну нельзя ж ваш на споведzi обманывать. Мне и так тяжко было, а тут еще и на споведzi обмануть нельзя. После имши за 4-м вазом поедем с сыном на колгасное вось поле. Ну, ён добра зрабіў, правда? Ну, посповедаўся. Ну, разумееш, што чалавек дрэнна зрабіў. Ну, як же ж добро пропадать? Ну, ёсць же ж магчымасць, это ж для сябе, нікому ж, не у людзей же ж украў. І так, можа, мои дорогие, и мы споведаем. Споведаемся, крыўдзімся, злусцімся, тое і іншае недобрае робім. А может, тому, что мы не жалеем, может, тому, что мы грех гэты любим. Может, он так нам подобається. Мы разумеем, что это недобро. Але, ну як можна чарки отказаться, коли я її ось люблю потягнути? Ну як так? Як я могу не пострунить своего человека? Коли як не пострунишь, то и не будете як загарок заведены працаваць. И гэтак далей. Наступным варункам, мои дорогие, доброй споведи з'является что? Шчырая споведь. Увогуле навошта споведацца? Чаму вы споведаецеся? Ну, может, тому, что мы кажем, вот так нам тяжко, ксёндз, что камень ляжит на душы, а пайшоўшы да споведzi, як бы сняли гэты камень. Так ёсць ці не? Ну, головой хоть кіўніце, то не спите яшчэ. Поцягніце крышечку, поцярпіце, бо хочется, ну, так... Может, того, что у пекла боимся трафить, а? А кто ж там хочется смажиться? Может, тому, что с чистым сердцем хочем до Великодня подрыхтоваться, да? А может, тому, что тата с мамой каже, сыночек, доченька, ну посповедайся ты. Может, жонка каже, ну не Великодня иди, ну сходишь ты до споведи. Ну и капеты уже замолк, и уже як умел, так уже посповедався. Так тоже бывает, а? А як лічыце, это добре, правильно ці не? А чаму? Потому что себя заставляют. А чаму? А чаму мы павінны споведацца? Чаму мы ввогуле ідём да споведzi? Правильно, мои дорогие. И вы так и споведаетесь. Я тут невядомо, что тут вот утварыў зараз, как вас запутать. Не, все вельмі добра, вы добра споведаетесь. Как перапросить Пана Бога.
Памятаеце гэтага евангельскага мытніка, гэтага марнатраўнага сына. Вось прыходзіць асазнанне, што я недастойна зрабіў. Недастойна поступіў да сябе, да Бога, да бліжняга. Я іх вельмі пакрыўдзіў. Я не хачу з гэтым жыць. І я прыходжу з гэтым зразуменнем да пана і кажу: пане, прабач мяне, бо я подла поступіў. Я недобры чалавек. Ты так мяне полюбіў, столькі для мяне зрабіў, а я вось так да цябе вельмі недастойна поступіў. І вось гэтая любоў нябеснага Айца, як дар, знімае з нашай душы гэты цяжар. Вось чаму нам гэта лёгка становіцца. Як дар Божай любові мы можам зноў паяднацца з касцёлам, мы можам поўным жыццём жыць у святыні. Мы маем магчымасць зноў вярнуцца да дзяцей Божых, а не быць асуджанымі, і мы маем з чыстым сэрцам падрыхтавацца да святаў. Ісці трэба не за пладамі, таму што мне трэба хочацца, мне гэтага хочацца, мне гэта хочацца, і быць эгаістамі і патрабіцелямі. От я пайшоў, давай зараз, ксёндз, адпускай мне вось грахі. І наступны момент, ён вельмі важны, чалавечы, бо мы тоже людзі, мои дарагія. Вы прыходзіце да святара, да споведзі, вы хочаце не толькі зняць сабе вось гэтае ярмо, гэты бруд, гэты грэх, але вы хочаце яшчэ і такую псіхалагічную, так, спадзяюся, нейкую кампенсацыю атрымаць, каб сапраўды вот паспавядаўся і лёгка на душы, анёлы спяваюць там. А пры гэтым, як мы спавядаемся? Вось мне, напрыклад, падабаецца так. Похвалёны Иисус Христос, навеки вечный, он скажет. Зовут меня Степан, мне 37 годов, мою жонку, працую инженером, маю 4 деток, у споведи у месяц тому 4 тяжкие грехи здійснив и 9 таких легких грехов. Это займає не 2 минутки, не 3 минутки, несколько секунд. Конкретно и ясно, 20 секунд. Ксьондз бачить, что это за человек, кто он такий, який його статус, які ягоныя грахі. Такому чалавеку хочацца крышачку і паслужыць, і сэрца яму ўдзяліць. А калі бачыш, што перад табою хрысціянін, які працуе яшчэ над сабой, і для якога споведь гэта такая рэч, дзякуючы якой сілы умацоўваюцца яго духоўныя, і ён становіцца лепшым, хочацца сапраўды час удзяліць гэтаму чалавеку. А калі, напрыклад, прыходзіць просто вось жанчына кажа: ойченька, ой, грэшная я, грэшная, ой, свет не бачыў такіх грэшных. Ну, якія ў мяне могуць грахі? Богу малюся, у нядзелю хаджу да споведзі, пашуся, ахвяру даю, ну, гэта не все робят так. Ну, что, может, часом подумаю. Все грахи, ойченька, с мужа моего. Нет зараза. І життя майго, і свету нема. Все моє життя змарнаване. Вот і яго, ось, і з ім воюем. А суседка у мяне, вот, благая, курей выпустила мой город. І все кветки потоптала. Ну, те ж тут стерпишь по-развакенцу. І от ось такие ойченька грахи. Я тады так кажу. Ну, за тое, что ты так споведаешься, и ты такая добрая и святая, один только знак крыжа зраби. Ойченька, хорошо, добрый, зраблю ты знак крыжа. За то, что ты споведаешься за мужа грахи, то за покуту будешь постить 3 разы в день на протягу месяца. Субботу, пятницу и сераду. Больше того, каждый день читать ружане 4 частки за то, как я напамятался, навернулся. И хай сам читает, что вы мне такую покуту даете. Я кажу, ты споведаешься, то неси покуту за ее. Больше того, а за то, что ты за грехи суседки споведаешься, 3 раза на коленях вокруг костела пройдешь, отмовляешь. Ай, как я так, это ксёндза больше ходил до споведи. Не пойду. Я кажу, и не проходите, и мне спокойнее, и вам будет. Ну, часом можно так вось пожартовать. Ну, разные люди вось приходят. Могут и сказать, день добрый на споведи. Ну, уже бачу, что клиент такие. Хороший. Ну, привет. Ну, как дела, Ксёндз? Ну, нормально. Тому, мои дорогие, споведайтесь так щиро, так як вучить нас маці костёл, і ви самі будете відчувати, що за кожним разом ласка буде сапраўды Божа вельмі моцна дзейнічаць і дапамагаць нам. І яшчэ один момент, ён вельмі важны.
Бо споведь не заканчивается, вот исповедал, он задал покуту и все. Есть черговый варунок доброй споведи. Это узнагародить Пану Богу и ближнему. Что это такое? Ну, например, в большасці вас, вось, жанчына, вы можете так сказать, паспарылася з мужем. Ну, вы пришли до споведи, муж глядзіць футбол. Альбо якоеся кіно. Ты довольна, як птушечка пришла додому. Тебе так хорошо, анёлы спевают на душе, а он глядит и не отзывается до меня. А вот и не просит вечеру мне зробить. Бо посварилися ж перед іншою. Что треба зробить и як треба узнагародить этому человеку, как, ну, узнагародить ему. И в яким выпадку телевизор хоть не выключайте. Там, беда будет еще на полмесяца. Хотя бы, мои дорогие, 1,5 месяца вы так обхаживаете его, так лелеете. Первое, другое и про компот не забудьте, и как это смачненько было. Жалейте, журите его, каб ён адчуў, что жонка разумела крыўду и зараз за розум узялася. Гэтым самым узнагародзіла яго. Вось калі мы так будем поступать да тых, каго пакрыўдзілі, узнагародзяць не только Богу, адмовіць і на гэтым забыцца, але яшчэ і ближнему узнагародзіць, бо гэтага вымагае справядлівасці Божай і чалавечая. Мои дорогие, все мы люди. И в розный способ мы можем быть слабы, в розный способ мы можем крыўдзіць и Бога, и сябе, и іншых людей. И дьявол гэта заўсёды ведае, потому что он ворог роду людского, и он будет змушаць себе, навошта табе пайсці да гэтага чалавека, навошта ісці да гэтага святара, я ведаю які, бачыў, як ён сигарету трымаў і курыў папіросу, і чарку любіць. Мне распавядалі мои коллежанки, як там часам и можа и за дзяўчынай паглядзець. Я до гэтага святара пойду. Так ён будзе дзейнічаць. Уключыце Евроньюз, а там что скажуць вам ксяндзы геі голубые, это увогуле выродкі, як вы до гэтых ксяндзоў пойдзеце, мои дорогие. И так дьявол будзе на усялякі способ адбіраць вам гэты шлях до покаяния, потому что шлях до Христа, як и сам Христос сказал, навертайтеся, очищайте души свои, кайтеся, верьте у Пана Бога, бо это есть шлях до збавления душаў наших. И памятайте, человечей справой сграшить, але трывать у граху это от дьявола. Тому жадаю вам усім, как рыхтуючыся до святу Великодня, души и сердце наши были очищены. Как после этой споведи мы мацнейшими становились и отчували потребу быть добрыми, быть терпеливыми. Мы живем в вельми непросты час. И Иисус скажет, зло добром треба перемагать. Ніяким выпадку, коли копишь гэтае зло, негатив у сердце своим, и он будет проявляться в розный способ. Тому нехай гэтая боская любовь и милосердность Божия, и бы вапна гэта гасить у нас усё гэтае недоброе, грешное, якое зневажае души наши адносины и наше збавление. Вечером, мои дорогие, хочу запросить, ведаю, что тышку уже и поздно, и я троху затяну, але так хочется что-нибудь доброе вам сказать, как там засталося. Мужчин запрашаю, девчат вось отпустим и всех остальных. А завтра, черговый день наших духовных реколлекций. Завтра хотелось поразважать на тему пандемии коронавируса, на тему тих тяжкостей, у яких мы живем. Чому так ёсць? Чому Бог так, і так гэты гаротны народ, і так ему тяжко? Чому ёсць столько гэтага зла? Чому? Вось на гэта чаму завтра мы пагаманім з вами. Пры гэтым і деткам хочется штосьці добрае распавесці, і моладзі распавесці. А вось вечарам хотелось помолиться на вечерней мши за женщин, за наших дзяўчат. Весна, сакавік, это такі тоже ваш месяц, хоть и светский, але частка нашей культуры, и вельми хотелось на важные темы поразважать, помолиться и поглядеть, як касцёл Божий бачыць вас, якое место вы маете в громадстве, в касцёле, якую роль адыгрываеце у сям'і, у жыцці мужчыны, у жыцці дзетак, і перадусім помолиться о тых
справах, якія хвалююць ваше сэрца, это тоже вельмі важна. А ў нядзельку, мои дарагія, ну, ужо подвыводзячы якіясьці высновы, паглядзім, як мы далей павінны жыць, што мы далей павінны рабіць, чаго вось трымацца і на што звяртаць увагу. А на вячэрняй святой імшы хацеў бы запрасіць служанкаў, сем'і, каб вось прыйшлі сягоння, мы молімся да сем'і пра заступніцтва святой сям'і. Але на гэту тэму больш канкрэтна хацелася б звярнуць увагу на вячэрняй нядзельнай святой Еўхарыстыі, просячы вось Пана Бога для сем'яў, каб вы былі моцныя, каб прыйшоў вось час і нам усім было добра, камфортна маліцца ў новым касцёліку, і ў гэтым няхай святы Юзаф нам дапамагае. Веру ў адзінага Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца Народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Святкуючи урочисто святого Юзафа, обранника Найсвятейшої Панни Марії, який служив Христу його маті, а сьогодні умацовує костьола і обороняє його своїм заступництвом, молимося до Бога, Отця Всемогутного. Молимся за Христовий костьол, каб святий Юзаф мацаваў яго ў пакорным служэнні усім людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб ён скіроўваў людскія сэрцы на шлях праўды і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафію, каб праз заступніцтва святого Юзафа жыццё яе вернікаў садзейнічала рэлігійнай аднове в нашай айчыне і ва ўсім касцёле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб захаванне Божага закону было для іх крыніцаю шчасця і спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх, каб Бог паклікаў якіх паклікаў да вечнасці, каб праз заступніцтва святого Юзафа яны маглі сузіраць Хрыста у вечнай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб, наследуючы святого Юзафа, мы сваёй працай умелі праслаўляць Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об дар веры, усіх патронных ласкаў для Михаила, а так само Божьем благословении для Артема. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об дарах Духа Святого для перфекциониста, для нас на час, святый час реколлекции. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Украину, за Беларусь, об духа покаяния для нашего народа, от справедливости и правды, об вызволении вязней. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Об дары здоровья для хворых, терпячих, покутуючих и от потребных ласков для медиков. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, прими наши молитвы и учини, как про заступницу святого Юзафа мы отважно свідчили об Тебе у нашем житті. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 330.
мою и вашу оклятву принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оклятву з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, святий Юзеф Форданный, с любовью служил Твоему Сыну, народженому с Панны Марии. Учини, как мы по Его прикладу, с чистым сердцем служили пред Твоим алтарем. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze Всемогутный, вечный Боже. І каб мы складалі Табе належную хвалу, благословляли Тебе і прославляли, адзначаючы урачыстасць святого Юзефа. Ты гэтага справядлівага чалавека даў Богородицы Панне, як і абранніка, як вернага і мудрага слугу, зрабіў галовою святой сям'і, каб ён атуліў бацькоўскую апеку зачатага ад Духа Святога Твайго адзінароднага Сына Езуса Христа, нашага Пана. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлы, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Прочым, каб і нашы галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, досадно на вышине, благословленный Той, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары росою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на муку, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, padał swoim uczniom, każuczy: bierzycie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Jak to czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, krew życia i kielich Twoje. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всем świecie, udoskonale Jego любові razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i усім duchowieństwa. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які по основі надії на воскрешення, і про усіх, хто Твоєю ласкою дошов з этого світу і дозволив уважити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вічному єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом и прочистым Абрамником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе,
спокою. Czekali spalnie nieszczęśliwymi dni. Przyjdźcie Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкава згодна с Твоей волей дарить их спокоем и бедность. И живешь и владаешь на веки вечные. Спокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Ось бараnek Boże, ось той, хто бере на себе грехи світу, щасливе, покликане на вечеру Єрвону. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Слуга добрый, верный, увойди в радость Пана Твоего. И спев номер 26. Ставь.
Ласкавый Ojcze, урочистость святого Юзефа, Ты собрал семью Твоих верных вокруг своего алтаря и умацовал харистичным хлебом. Отуляй нас завсёды Твоей отцовской опекой и повелич у нас дары Твоей ласки. Праз Христа Пана нашего. Дякую за сьогоднішній день, за спільну нашу молитву. Завтра другий день наших великопостных реколекций парафіальних. Запрошаємо першу святая мша о 8 годині з наукою реколекційною. Пізніше о 12 годині так само наука для дітей, о 13 годині крижовий шлях для дітей і пізніше ще для вас буде так само зустріча з реколекціоністом. А о 17 годині запрошаємо молодь на свою зустрічу і вечором о 19 годині так само наука для дорослих, як ви вже сьогодні чули, з таким натиском на те справи жанчин, вашого покликання місця в костелі. Тому запрошаємо на супровне переживання в цих реколекціях, а сьогодні ще після святої імши запрошую затриматися мужчин. Сьогодні святий Юзеф хоче вам ще раз вусне Ojca Aleksieja jeszcze coś na pewno ważne сказать там, не спешитесь, жонки сегодня ругаться не будут за то, что поздно до дому вернетесь. И на этот час переживания наших реколекций примите Божие благословение. Пан за вами, нехай вас благословит Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас.